Усім прывітанне. Вы бачыце на экране одну з самых загадкавых, рэдкіх, таямнічых і дарагіх манет Вялікага княства Літоўскага. Гэтая манета называецца іранічны траяк. На адным з бакоў, на рэверсе, яна утрымлівае вось такі надпіс на латыні. Гэта цытата з псалтыра Давіда, гэта другі псалом. А абставіны паяўлення гэтай цытаты на манеце, абставіны паяўлення самой гэтай манеты цесна звязаныя з асобай чалавека, які стане галоўным героем нашай сённяшняй праграмы. Рынкавы кошт зараз гэтай манеты можа сягаць ледзь не 18 тысяч долараў. Гэта звязана не толькі з рэдкасцю, але з наяўнасцю вось гэтага надпісу, які, уласна, і даў назву гэтай манеце іранічны траяк. Пра абставіны, як паявілася гэтая манета, мы сёння і пагаворым. Ну і сёння будзе крыху незвычайны фармат лекцыі. Я буду на вашы пытанні адказваць па ходу лекцыі. Некаторыя пытанні застануцца ў нас на самы канец. І таксама сёння будзе невялікая віктарына, прызам у якой будзе вось такая кніга. А галоўным героем нашай сённяшняй праграмы будзе Мікалай Радзівіл-Чорны, і мы пачынаем. Мікалай Радзівіл-Чорны альбо Мікалай IV. Менавіта так зараз прадстаўнікі рода Радзівілаў пачынаюць даваць сваім прадстаўнікам парадкавы нумар, мінушку, падобна як тытулаваны як каралеўскія асобы. Яны пачалі вось такую практыку яшчэ ў канцы 15-го, у 16 стагоддзі гэта практыка працягвалася. Ну і што, мы з вами зараз уваходзім, калі нагадаць вам пра тое, пра тую храналогію, якой мы прытрымліваемся у нашай праграме, мы ўваходзім у 1540-е гады, і гэта той час, калі Мікалай Радзівіл-Чорны непасрэдна пачне узвышацца і стане лідарам усяго Вялікага княства Літоўскага. Ён, па сутнасці, узначаліць усю эліту гэтай дзяржавы. Дагэтуль, вось да пачатку 40-х гадоў, уся ўлада у ВКЛ у адсутнасць караля, безумоўна, і Вялікага князя Літоўскага Жыгімонта Старога, у нас ён зараз яшчэ кароль. Дык вось, уся ўлада была сканцэнтраваная ў руках так званага трыумвірата. У гэты трыумвірат уваходзілі Альбрэхт Гаштольд, які памірае ў 1539 годзе. Юрый Радзівіл па мінушцы Геркулес, который памірае ў 1541 годзе. Ну і трэцім чалавекам у гэтым трыумвіраце быў Ян Радзівіл, стараста Жамойцкі. Ён памірае ў 1542 годзе. Такім чынам, быў яшчэ сын у Альбрэхта Радзівіла. Ён ажаніўся на дачцэ Юрыя Радзівіла. Такім чынам, вось, прадстаўнікі гэтага трыумвірата парадніліся на Барбары Радзівіл. Станіслаў Гаштольд таксама памірае ў 1542 годзе. Такім чынам, ВКЛ губляе натуральным чынам свой кіруючы трыумвірат, і на змену гэтаму трыумвірату паступова прыйдзе дуумвірат, які будзе складацца з двух чалавек. Гэта Мікалай Радзівіл-Чорны і Мікалай Радзівіл-Руды, сын Юрыя Радзівіла, дваюродны брат Мікалая Радзівіла-Чорнага і родны брат Барбары Радзівіл. Мікалай Радзівіл-Чорны, так, давайте выведем яго партрэт. Мікалай Радзівіл-Чорны нарадзіўся ў 1515 годзе. Яго бацькам быў кашталян Троцкі, Ян I. Мікалай Радзівіл-Чорны разам са сваім малодшым братам, который нарадзіўся ў 1516 годзе, Янам III Радзівілам, яны валодалі уласнасцю сумесна выстаўлялі ў войска ВКЛ 160 вершнікаў. На чале атрада з гэтых 160 вершнікаў Мікалай Радзівіл-Чорны удзельнічаў у бітве пад Старадубам, за Старадуб, вось у той самай коннай атацы, которая збіла пехоту маскоўскага войска. І гэта, па сутнасці, летні адзіны вядомы вайсковы подвиг Мікалая Радзівіла-Чорнага. Ён будзе вядомы не столькі як ваявода, колькі як канцлер ВКЛ, колькі як дзяржаўная асоба. Узвышэнне дуумвірата Мікалая Радзівіла-Чорнага і Мікалая Радзівіла-Рудага, яны цесна вельмі сябравалі, гэтыя два дваюродныя браты.
Дык вось, узвышэнне гэтага дуумвірата непасрэдна звязваюць з падзеямі, якія прывялі да шлюба Жыгімонта Аўгуста і Барбары Радзівіл. У гісторыі кахання маладога караля Жыгімонта Аўгуста і Барбары Радзівіл, так, давайте пабачым іх разам. Вось яны у нас разам. Дык вось, у гэтай гісторыі кахання ёсць вельмі вялікая колькасць версій. Гэта адна з самых папулярных тэм у гістарычнай літаратуры гэтага перыяда і пра гэты перыяд. Дык вось, гісторыя гэтага кахання абрасла вялікай колькасцю розных плётак, розных хлуслівых выказванняў, ацэначных меркаванняў, которымі актыўна карысталіся розныя бакі, розныя прадстаўнікі розных партый у Вялікім княстве літоўскім і ў каралеўстве польскім. У асноўным гэта былі две партыі. Гэта была партыя, якая настойвала на тым, што Вялікае княства літоўскае павінна ўвайсці ў склад каралеўства польскага, пазбавіцца сваёй незалежнасці і разам супрацьстаяць магутным ворагам. ВКЛ адно не справіцца. Неабходна ўжо ісці на поўны цесны саюз з Польшчай. Другой партыяй была партыя незалежніцкая. Яе ўзначальвалі непасрэдна наш галоўны герой Мікалай Радзівіл Чорны і яго брат Мікалай Радзівіл Руды. Трэба адзначыць, што до конца жыцця Мікалай Радзівіл Чорны так і не дапусціў уніі паміж ВКЛ і Польшчай. Ну а Мікалай Радзівіл Руды, ён нават не паехаў асабіста на Люблінскую унію, которая будзе заключаная ў 1569 годзе, і так до конца жыцця і не падпісаў акт Люблінскай уніі. Яны до конца абодва прытрымліваліся ідэі незалежнасці. І у іх было шмат прыхільнікаў у Вялікім княстве літоўскім. Шмат у чым менавіта гэтая партыя, гэтая лінія забяспечила фактычную незалежнасць ВКЛ, которая ўсё ж таки была актуальнай і пасля падпісання Люблінскай уніі. У нас было пытанне под нашим мінулым роликом. Карл Државецкі задал такую просьбу: можа паруша пан тэмат, ну то бок, можа вы парушыце вашу тэматыку і раскажаце пра унію Люблінскую і унію Брэсцкую. Но это настолькі будзе ўжо хутка, што не парушаць няма сэнсу, потому что хутка будзе у нас Люблінская унія. Давайте я вам покажу прыблізны спіс тэм, якія хутка у мяне появятся у наших лекциях. Я выбираю паміж імі, іх па сутнасці можна усе вот зараз пачынаць выдаваць. Ну вот парушаць хаду мне будзе, напэўна, незручна. Я заблытаюся і сам, заблытаю і вас. Можете выказвацца ў сваіх каментарыях, што вы хацелі вось з гэтай тэматыкі, можа нейкія іншыя тэмы зараз пачуць. Сам я вам таксама падкажу, што сярод тых тэм, которые карыстаюцца найбольшай папулярнасцю на нашым канале, я зрабіў такую заўвагу, зрабіў такое назіранне. Гэта тэмы непасрэдна звязаныя з Магілёўшчынай. Сёння у нас будзе шмат пра агульнадзяржаўныя справы, але будзе таксама і Магілёўшчына. Такім чынам, ну, каментуйце, што б вы хацелі пачуць, а гэта прыблізны спіс на наступныя перадачы. Вяртаемся до нашай тэмы. Вось у гэтых палітычных памфлетах, которые выпускаюцца зараз у, значит, Польшчы і ў ВКЛ у часы, вось, калі абрастае чуткамі роман паміж каралём і Барбарай Радзівіл, калі, значит, узвышаюцца Радзівілы, Мікалай Чорны і Руды, непрыяцелі, праціўнікі Радзівілаў абвінавачвалі іх у тым, што яны выкарыстоўвалі, эксплуатавалі рамантычныя адносіны караля і Барбары ў сваіх мэтах дзеля дасягнення вышэйшых пасадаў. Такое ёсць абвінавачванне. Ёсць таксама шмат версій таго, як наогул адбыўся і здарылася, што вось адбыўся гэты раман паміж Аўгустам і Барбарай. Ёсць версія цнатлівая, ёсць версія нецнатлівая. Ну, напэўна, пра ўсё пастараюся расказаць. Як адбылася іх наогул сустрэча, самая першая сустрэча? Я расказваў раней, што пасля таго, як Барбара Радзівіл стала ўдавой, то каб развязаць маёмасныя пытанні, Жыгімонт Аўгуст асабіста з ёй сустрэўся і дапамагаў ёй вырашыць вось пытанне, што яна будзе, чым яна будзе валодаць пасля таго, як стала ўдавой. І яны сустрэліся, і вось з гэтага моманту, з моманту сустрэчы, пачалося іх каханне. Яны сустрэліся па розных версіях.
ці то ў Нясвіжы, ці то ў Вільні. Хутчэй за ўсё яны сустрэліся ў Геранёнах. Гэта было ў 1543 годзе. І, напэўна, я пачну з цнатлівай версіі іх сустрэчы. Яны нібыта спаткаліся ў садзе Радзівілаў, уражаны незвычайнай прыгажосцю, незвычайным розумам Барбары Радзівіл. Кароль адразу ў яе закахаўся, папрасіў у яе на памяць рамонак, сарваны яе рукой, а потым у іх была рамантычная сустрэча уначы, падчас которой яна чытала яму, Барбара чытала яму сцэны з містэрый і камедый, которые сама пісала. Ёсць нецнатлівая версія іх сустрэчы, што нібыта Барбара Радзівіл ужо тады была вельмі распуснай жанчынай. Недобразычліўцы налічвалі ў яе да 38 каханкаў у тыя часы, калі развіваўся яе раман з Жыгімонтам Аўгустам. А гэта будзе некалькі год пакутлівага развіцця рамана. Жыгімонт Аўгуст, нагадаю, у гэты час жанаты. Ён ажаніўся якраз у 1543 годзе, у тым жа годзе, калі сустрэў і Барбару Радзівіл, на Эльжбеце Габсбург. Вось яна ў нас, Эльжбета Габсбург. Яшчэ трохгадовай дзяўчынкай. Яна была абяцаная польскаму каралю. Яе сасватаў Жыгімонт стары. Прычым гэтаму была вельмі незадаволеная маці Жыгімонта Аўгуста і жонка Жыгімонта старога Бона Сфорца. Яна ненавідзела Габсбургаў, яна ненавідзела Аўстрыю, яна усяляк потым псавала жыццё сваёй нявестцы. Самая дрэнная свякроў на свеце, потым будуць так яе характарызаваць. Лічыцца, што яна вінавата таксама і ў смерці, ранняй смерці Эльжбеты Аўстрыйскай. Эльжбета Аўстрыйская выйшла замуж за Жыгімонта Аўгуста, калі ёй было 16 гадоў. Расказвалі, што яна была вельмі ціхмяная, вельмі сарамліва выхаваная. Жыгімонт Аўгуст, напэўна, ўсё ж такі хацеў чалавека з больш буйным тэмпераментам, а вот менавіта такім буйным тэмпераментам адрознівалася Барбара Радзівіл. Сам ён таксама быў чалавекам тэмпераментным, ён быў напалавіну італьянец, ён мог таксама прадстаўляць цікавасць і да той самай Барбары Радзівіл, іх пачуцці відавочна былі ўзаемнымі, захавалася вялікая колькасць лістоў з пранізлівымі словамі кахання, паміж Барбарай і Жыгімонтам Аўгустам. Што да Барбары? Яе апісваюць такім чынам. Напрыклад, пасол Венецыі. Ён адзначаў алебастравую скуру, далікатнай формы цудоўныя рукі Барбары Радзівіл і дзівосныя вочы колеру сапраўднага піва. Яшчэ, паводле апісанняў, яна была смуглявая бландынка. Выхоўвалася яна ў свабоднай манеры. Лічыцца, што яна пераняла гэтую свабоду адносін ад сваёй маці, которая ні ў чым яе не абмяжоўвала, і зноў жа была вельмі тэмпераментнай, як і кароль. Такім чынам, кароль закахаўся у Барбару Радзівіл у 1543 годзе. У гэты час бачна, што ён аддаляецца ад сваёй жонкі. Наогул, характарызуючы адносіны паміж Жыгімонтам Аўгустам і яго жонкай, людзі, которые прысутнічалі пры двары, адзначаюць яго холаднасць да яе. Магчыма, што прычынай гэтай холаднасці было тое, што яна хварэла на эпілепсію. Магчыма, тое, што яго супраць Эльжбеты Аўстрыйскай настройвала Бона Сфорца. Яна настройвала увесь двор каралеўскі пры Жыгімонце старым, яшчэ супраць гэтай жанчыны, супраць Эльжбеты Аўстрыйскай, і неўзабаве тая памірае у 1545 годзе. У гэты час раман Жыгімонта Аўгуста і Барбары Радзівіл працягваецца. Ён наносіць ёй візіты. Наогул, з 1544 года ён пераязджае жыць у ВКЛ, у Вільню. Тут непасрэдна займаецца кіраўніцтвам княства, кіраўніцтвам дзяржавы. Яго замак у Вільні суседнічае з замкам, з палацам, у якім жыве Барбара Радзівіл. Ёсць версія, што ён загадаў пракласці падземны ход, каб таемна сустракацца з Барбарай Радзівіл. Дык вось, гэтыя сустрэчы працягваюцца не адзін год. Гэты раман становіцца вядомы вялікаму колу людзей. І вось тут, у гэты час, як быццам бы на арэну выходзяць Мікалай Радзівіл Чорны і Мікалай Радзівіл Руды. У 1547 годзе прыязджаюць у Вільню. Устрывожаныя
тым, якія чуткі ходзяць пра гэты раман паміж каралём і іх сястрой, дваюроднай і роднай, яны у рыцарскім строі заходзяць на аўдыенцыю да караля і патрабуюць, каб ён альбо перастаў сустракацца з Барбарай Радзівіл, альбо ажаніўся на ёй. Кароль пагадзіўся не сустракацца з ёю больш. Атрымаўшы такую інфармацыю, Радзівілы з'язджаюць, робяць выгляд, што яны з'язджаюць з Вільні. Жыгімонт, дачакаўшыся іх ад'езду, зноўку пайшоў да Барбары Радзівіл. Тут Радзівілы Мікалай I і Мікалай II урываюцца ў спальню Барбары, застаюць там караля і, уласна, прыпіраюць яго да сценкі, патрабуючы, каб ён, раз уж ён не змог з ёю не сустракацца, каб ён на ёй ажаніўся. Кароль згаджаецца ажаніцца, але просіць, каб гэтая жаніцьба была таемнай. Каб пра гэта ніхто не ведаў, прынамсі, пакуль ён яшчэ не кароль. У гэты самы час Жыгімонт стары вельмі дрэнна сябе адчувае. Ён фактычна адышоў ад кіравання краінай. Фактычным кіраўніком дзяржавы ў гэты час даўно ўжо становіцца Бонас Сфорца, ад волі якой шмат што залежыць. Дык вось, Жыгімонт Аўгуст баіцца за сябе, баіцца за Барбару Радзівіл. Пагэтаму ён просіць гэты шлюб у таямніцы, і яны сапраўды таемна абвянчаліся. Але, канешне, пра факт гэтага шлюбу ўжо пайшлі такія розгаласныя чуткі па ўсёй дзяржаве, і па ВКЛ, і па каралеўстве польскім. Жыгімонт, калі яго напрамую пыталіся, ці сапраўды ты таемна ажаніўся, жартаваў, што вы, хіба можна, каб я ажаніўся, хіба такое магчыма, каб я ажаніўся на сваёй уласнай падданай. У самы гэты час Бонас Сфорца актыўна шукала яму новую невесту, паколькі ён павінен быў гэтым шлюбам з каралеўскай асобай узвялічыць, узвысіць дынастыю і узвысіць каралеўства. Усе ў каралеўстве чакалі, што ён павінен мець свайго спадчынніка, свайго нашчадка, ён павінен пакінуць сына пасля сябе, который стане наступным каралём. Ён пакуль што яшчэ бяздзетны. Існуе таксама звестка, што Барбара Радзівіл зацяжарыла ад Жыгімонта Аўгуста, але быў выкідыш. Пры гэтым Жыгімонт Аўгуст асабліва неяк нібыта вось у гэтыя гады, пасля жаніцьбы такой амаль што прымусовай, ён крыху адстароніўся і ад Барбары Радзівіл. У сваім сябрам расказваў пра тое, якое цудоўнае халасцяцкае жыццё, ён не хоча з гэтым парываць. І замест таго, каб паехаць да Барбары, нібыта ў гэты час ён з большай радасцю забаўляўся на паляваннях у Белавежскай пушчы у кампаніі Мікалая Радзівіла Чорнага і Мікалая Радзівіла Рудага. Яны ў гэты час, Жыгімонт Аўгуст, Мікалай Радзівіл Чорны, цесна збліжаюцца. Яны пачынаюць сябраваць і, па сутнасці, становяцца самымі блізкімі сябрамі вось у гэты самы перыяд, у канцы 1540-х гадах. Гэтае збліжэнне прывяло да ўзвышэння Мікалая Радзівіла Чорнага. Ён быў накіраваны ў Вену на перамовы з Габсбургамі. Там ад караля аўстрыйскага ён атрымаў тытул князя свяшчэннай рымскай імперыі. Мікалай Радзівіл Чорны паклапаціўся, каб такі ж самы тытул быў дадзены яго брату. У 1548 годзе памірае Жыгімонт стары. Гэта прыводзіць да таго, што ўжо паўнавартасным уласнікам дзяржавы становіцца Жыгімонт Аўгуст, і ён набліжае да сябе яшчэ больш Мікалая Радзівіла Чорнага. Чорны фактычна з гэтага часу са сваім братам Радзівілам Рудым і узначальваюць той самы дуумвірат, які канцэнтруе ў сваіх руках уладу ў Вялікім княстве літоўскім. Пачынаецца яго імклівая кар'ера. Ён узначальвае раду паноў ВКЛ. Это вышэйшая улада ў дзяржаве ў гэты час. Ён мае незлічоныя маёнткі па ўсім Вялікім княстве літоўскім, і таксама у Польшчы таксама паяўляюцца ў яго свае маёнткі. Ён становіцца уплывовым магнатам у межах усіх гэтых двух дзяржаў, усёй уніі. Фактычна у 1550-х годах Мікалай Радзівіл Чорны становіцца ўжо кіраўніком дзяржавы. У 1551 годзе ён становіцца ваяводай віленскім. Гэта першая ваяводская пасада, першы ваяводскі тытул у краіне. Як ваявода ён атрымлівае
загад ачысціць ад татар Валынь, здзяйсняе гэтае дзеянне. Сяброўства Мікалая Радзівіла-Чорнага і Жыгімонта Аўгуста праяўляецца яшчэ і ў тым, што Мікалай Радзівіл-Чорны усяляк падтрымлівае Жыгімонта Аўгуста, вось адразу пасля смерці Жыгімонта Старога. У Жыгімонта Аўгуста, значыць, сфарміравалася такая даволі уплывовая і моцная апазіцыя ў каралеўстве польскім. Яны, прадстаўнікі шляхты, магнатэрыі, абвінавачвалі Жыгімонта Аўгуста ў дыктатарстве, у тым, што ён фактычна паўнату ўлады сканцэнтраваў усю ў сваіх руках, не слухае нікога, і ўсе рашэнні прымае самастойна. За гэта яго крытыкавалі, але Радзівіл-Чорны падтрымліваў Жыгімонта Аўгуста і ўсяляк дапамагаў яму ў здзяйсненні разнастайных рэформ. Гэта будзе зямельная рэформа, устава Навалокі. Гэта будзе грашовая рэформа, гэта будзе адміністрацыйная рэформа. У нас пад мінулым ролікам Роман Попоў задаваў такое пытанне: распавядзіце, калі ласка, пра адміністрацыйнае дзяленне ВКЛ. На той час, про які мы кажам, вось яшчэ да рэформ Жыгімонта Аўгуста, адміністрацыйнае дзяленне ВКЛ такое: яно дзеліцца на два ваяводствы – Віленскае і Троцкае. Троцкае, у склад Троцкага ваяводства уваходзяць землі цэнтральнай Беларусі, ну, сучаснай тэрыторыі Беларусі, цэнтральныя землі ВКЛ і заходнія землі ВКЛ. У склад Віленскага ваяводства уваходзяць Новоградак, Слуцкае княства, Клецкае княства, Мсціслаўскае княства. Таксама было пытанне, што такое княства ў гэты час, які статус у княства у часы існавання ВКЛ. Ну, фактычна, гэта была аўтаномія. Паўнавартасным уласнікам княства з'яўляўся, ну, князь гэтага княства. Гэтыя княствы, яны паступова будуць губляць свой такі аўтаномны статус, канешне, у далейшым, але намінальна яны будуць захоўвацца, некаторыя з іх будуць захоўвацца. Вось у часы жыцця і праўлення Жыгімонта Старога і Жыгімонта Аўгуста знікае Мсціслаўскае княства, мы памятаем, пра гэта было. У 1565-66 годах згасае, знікае з мапы Друцкае княства, яно ўваходзіць у склад Аршанскага павета. Але, напрыклад, Клецкае княства, яно захавалася аж до самага канца Рэчы Паспалітай, до канца 18 стагоддзя. Ну, і, значыць, тэрытарыяльна абазначалася на мапах. Таксама у склад Віленскага, вернемся да Віленскага ваяводства, таксама у склад Віленскага ваяводства уваходзілі Бабруйск, Быхаў, Глуск, Крычаў, Магілёў, Прапойск, Свіслач. Прычым Бабруйск, ён цераз-палосна быў ва ўласнасці Троцкага і Віленскага ваяводстваў. Апафеозам дзяржаўніцкай дзейнасці Мікалая Радзівіла-Чорнага стала тое, што ён напрыканцы жыцця стане фактычна некаранаваным каралём Вялікага княства Літоўскага. Пры гэтым ён усяляк адстойвае незалежнасць ВКЛ, і з гэтым зацятым супраціўленнем уніі Польшчы звязана і гісторыя таго самага іранічнага траяка, з якога я пачаў сённяшнюю лекцыю. У часы, калі паяўляецца вось гэты іранічны траяк, Мікалай Радзівіл-Чорны становіцца тым самым некаранаваным каралём Вялікага княства Літоўскага. У гэты час Вялікае княства Літоўскае ў глыбокім крызісе. Ужо ідзе Лівонская вайна. Я ўжо пераскачыў праз некалькі дзесяцігоддзяў, ідзе Лівонская вайна. Непазбежнай бачылася унія ВКЛ з каралеўствам польскім, а тыя, хто супраціўляецца гэтай уніі, разглядаліся зараз як нейкія людзі не зусім адэкватныя, і лічылася, што, ну, проста-напроста трэба змірыцца з тым, што дзяржава ВКЛ не здолее самастойна ваяваць і самастойна супрацьстаяць маскоўскай дзяржаве. У гэты час, у 1560-е гады, Жыгімонт Аўгуст вырашыў для таго, каб дадаткова дапамагчы сфарміраваць адзіную цэласную манетарную сістэму ў наступнай дзяржаве пасля заключення уніі, Жыгімонт Аўгуст арганізуе грашовую невялікую рэформу ў Вялікім княстве Літоўскім. Справа ў тым, што я расказваў у мінулай лекцыі, манеты літоўскія і манеты польскія адрозніваліся па сваім намінале. Грош літоўскі не быў раўназначны грошу польскаму, ён быў большы па сваім намінале, па сваёй вартасці. Для таго, каб зраўняць вось гэтыя манетныя сістэмы,
Жыгімонт Аўгуст загадвае выпускаць манеты новага наміналу ў 2 грошы, у 3 грошы, у 4 грошы. Значит, дваяк, траяк і чворак. Пад мінулым роликам было пытанне ад Надзеі Салаўёвай, а што можна было купіць? Ну, вось Надзея пыталася, што можна было купіць за дукат альбо за талер. Як памятаем, дукат альбо талер гэта аналаг 30 грошаў. Ну, давайте по ценах гэтага часу пройдемся. Хотя, конечно, гэтыя цены будуць адрознівацца ад 10годдзя до 10годдзя. Прыблізна ў гэты час. Бутэль віна можна было купіць за 6 грошай. Свінню можна было купіць за 12 грошай. Гэта значыць, што за 1 талер можна было купіць 2 свінні і яшчэ бутэлька віна. Гаспадарчыя пабудовы на двары, напрыклад, яны маглі каштаваць ад 30 до 60 грошай прыблізна. Ну, значыць, за 1 талер можна было купіць гаспадарчую пабудову. Зямлю можна было купіць за 1 талер. За 1 талер можна было б купіць палавіну морга. 1 морг каштаваў прыблізна 60 грошай, а 1 морг гэта 1/30 валокі. Валока, як мы памятаем, гэта 21 гектар прыблізна. Гэта значыць, што за 1 талер можна было б купіць штосьці каля 35 сотак. Вось такі участак можна было купіць за 1 талер. Ну, а цэлую валоку можна было купіць за суму, у залежнасці ад якасці зямлі, ад 600 до 1200 грошай. Ну, а, напрыклад, тулуп з аўчыны каштаваў 50 грошай у гэты час. Дык вось, у лінейцы гэтых новых манет, дваяк, траяк, чворак, паявілася незвычайная манета. На рэверсе замест выявы караля, замест партрэта караля, мы бачым прысутнічае манаграма, вось яна, унізе, Сігізмунд Аўгуст. Азначае гэтая манаграма плюс каралеўская карона. Тут жа ёсць дата чаканкі гэтай манеты і вось такі надпіс на рэверсе. Гэты надпіс перакладаецца наступным чынам. Той, хто на нябёсах, а гэта значыць Бог, пасмяецца над вами. Што азначаў гэты надпіс? Ёсць некалькі версій. Ну, галоўная версія такая, што найбольш уплывовыя магнаты ВКЛ, якія апекавалі пратэстантызм, як мы ведаем, Мікалай Радзівіл Чорны быў зацятым пратэстантам, пагэтаму прыхільнікі уніі і католікі паўплывалі на арганізацыю у манетным двары, который быў перамешчаны вось у гэтыя гады у 1565 у Тыкоцін. Дык вось там у Тыкоціне чаканіліся вось гэтыя дваяк, траяк, чворак. Прыхільнікі уніі і каталіцтва, яны паўплывалі на дзеячоў гэтага манетнага двара, каб размясціць вось гэты іранічны надпіс, такім чынам іранізуючы, нібыта Бог пасмяецца над вашымі намаганнямі, праціўнікі уніі. Ну і таксама ёсць інфармацыя, што яшчэ з 1561 года Жыгімонт Аўгуст знікае, партрэт Жыгімонта Аўгуста знікае з манет, які чаканіліся ў ВКЛ, замест яго партрэта размяшчаецца манаграма Жыгімонта Аўгуста. Як быццам бы гэта было такім папрокам з боку караля у дачыненні да баярства Вялікага княства Літоўскага, которое супраціўлялася аб'яднанню, і нібыта гэта прывяло да ўспышкі пратэстаў у асяродках шляхты і баярства ВКЛ. Дык вось тое, што гэты надпіс быў так саркастычна скіраваны супраць асобы Мікалая Радзівіла Чорнага і яго партыі незалежнікаў, гэтая версія, яна у 21 стагоддзі у сучасных даследаваннях усё ж такі таксама і аспрэчваецца. Даследчыкі звяртаюць увагу, што біблейнае паходжанне гэтага тэксту, пры тым, што гэты тэкст падпісаны, значыць, каралеўскай манаграмай, фактычна гэта як бы подпіс караля быў пастаўлены па гэтай фразай. Дык вось гэтыя факты выключаюць выкарыстанне сакральнага тэкста як сатыры. Дык вось магчыма, што гэты надпіс гэта штосьці кшталту такой перасцярогі з боку караля. Ён такім чынам хацеў перасцерагчы, абразуміць сваіх непрыхільнікаў, сваіх праціўнікаў у ВКЛ.
Што да гэтай манеты, як яна апісваецца зараз у сучаснай нумізматыцы, мы ведаем 5 версій аверса гэтай манеты. Вось звярніце ўвагу, гэтыя 4 найбольш распаўсюджаных варыяцыі. Яны адрозніваюцца вось гэтымі літарамі, змешчанымі ў версе, якія адзначаюць Літву, Вялікае княства Літоўскае. Гэтае княства адзначана адной літарай L, альбо яно тут, вось, бачыце, LI, альбо Літ. Ну і таксама адрозніваецца напісанне намінала. Вось бачыце, як яно адрозніваецца, гэта напісанне намінала на розных варыяцыях гэтай манеты. Вось. Ну і на сённяшні дзень вядома пра існаванне, пра захаванасць ад 600 до 3000 манет вось першых верхніх 3 відаў разнавіднасцяў, і усяго некалькі адзінак вядома вось такой манеты, ніжняя манета. І таксама недаўна стала вядома пра існаванне яшчэ адной варыяцыі гэтай манеты. Вось яна, гэтая версія зверху. Калі на большасці манет выкарыстоўваецца імя Сігізмунд, у скарачэнні Сігізм, то на адной версіі мы бачым варыяцыю Сігіз без літары М. Вось такія 5 варыянтаў гэтай манеты існуе, і самыя рэдкія гэта вось Сігіз без літары М, і вось тыя манеты адзінкава вядомыя, вось такія адзінкава вядомыя манеты. Яны з'яўляюцца самымі дарагімі, яны і каштуюць тыя самыя да 18 000 даляраў. Вось такім чынам тлумачыцца паяўленне як такое іранічнае настаўленне ад караля сваім падданым у Вялікім княстве Літоўскім. Гэтая манета чаканілася толькі ў 1565 і 1566 гадах, прычым неўзабаве пасля смерці Мікалая Радзівіла Чорнага ці вось у самыя апошнія дні яго жыцця. Мікалай Радзівіл Чорны памірае ў маі 1565 года. На гэтым у нас усё па гэтай частцы лекцыі. Яшчэ засталося некалькі вашых пытанняў, на которые я не паспеў адказаць. У ходзе нашай лекцыі я раскажу коротенька некаторыя рэчы яшчэ. Алексей Крыванос задаў пытанне, у складзе якой дзяржавы, ВКЛ ці ў Масковіі, людзям жылося лепш, прыкім было больш эфектыўным кіраўніцтвам. Індывідуальнае шчасце чалавека – гэта справа такая суб'ектыўная і інтымная, але у наступных тэмах, у наступных роліках я абавязкова закрану вось гэтае пытанне. Олег задаў такое пытанне. У попісе войска, што ў попісе войска азначае, што конь у ваяра кляча. Вельмі часта сустракаецца такая характарыстыка у попісе войска. Конь кляч. Гэта стары, слабы, хворы конь. Гэтае слово паходзіць яшчэ са старажытна-рускай мовы, і азначала гэтае слово штосьці прыніжанае, некае прыніжэнне. Дмітрий Шишкоў задаў пытанне. Вот вы сказали, что склад войска был моноэтнічны, русінскі, але ў той час не было паняцця этнос. Да, тады не было, але ёсць яно зараз, і мы зараз можам ім карыстацца для того, каб апісваць этнічны склад таго часу. Шмат пытанняў задала Наталья Ветрова. Дзе былі пахаваныя вялікія князі літоўскія? Іх хавалі, на прыкладзе Жыгімонта Старога, на прыкладзе Жыгімонта Аўгуста, іх хавалі у каралеўскім, у кафедральным саборы ў Кракаве на Вавелі. Так, наступнае пытанне. Раскажыце пра хронікі беларускія гэтага часу, напрыклад, пра хроніку магілёўскую папрасіла Наталья Ветрова. Хутка магілёўская хроніка будзе даваць матэрыял канкрэтна па тым часе, пра які вядзецца наша лекцыя, то я тады і хроніку магілёўскую буду ўключаць і буду даваць ёй характарыстыку.
Яким чынам, таксама задала пытанне Наталья Ветрова, яким чынам у тытулатуры французскага караля Генрыха III паявіўся тытул вялікі князь літоўскі, ён быў ім крыху больш за 1 год, ён быў каралём польскім і вялікім князем літоўскім, але уцёк адсюль. Гэта будзе ў 1573-74 годах. Вось тады пра гэта разбярэмся, калі дайдзем да гэтага часу. Ну, а зараз таксама невялікі блок навінаў, што ў гэты самы час, пра который вядзецца размова, я пачаў з 1540-х годах, адбываецца на Магілёўшчыне. У 1540 годзе адзін з гарадоў Магілёўшчыны трапляе на старонкі, дакладней, трапляе на еўрапейскую карту, которая была надрукаваная ў горадзе Базель. Што гэта за горад? Ну, ён упершыню трапіў на мапы. Іншыя гарады ўжо паяўляліся на мапах, той жа Мсціслаў, напрыклад, той жа Прапойск, Крычаў, а вось адзін з гарадоў Магілёўшчыны, які і зараз з'яўляецца горадам у Магілёўскай вобласці, упершыню трапляе на мапу. А які гэта горад? Я прапаную адказаць вам. Гэта і ёсць наша сённяшняя віктарына, а пераможца атрымае вось такую кнігу «Памяць» аднаго з раёнаў Магілёўскай вобласці. Ну, адразу скажу, раён і горад, цэнтр гэтага раёна не з'яўляецца правільным адказам на гэтае пытанне. Гэта кніга «Памяць» Дрыбенскага раёна, але правільны адказ не Дрыбен, іншы горад. У 1541 годзе упершыню на старонкі дакументаў Великакняства Літоўскага трапляюць вёска Дымава і вёска Хацькова Шклоўскага раёна. Вёска Хацькова тады была вядомая як сяло Ходкава ў складзе маёнтка Дудаковічы, і гэта была шляхецкая уласнасць. Таксама у 1541 годзе упершыню узгадваецца сяло Асімавічы, уласнасць казны у Бабруйскім, сучасным Бабруйскім раёне. У 1541 годзе жыхары Мсціслава атрымалі дазвол ад вялікага князя літоўскага Жыгімонта Старога на абранне са складу мсціслаўскай шляхты, гараднічага, мсціслаўскага і радамскага. Таксама яны дабіліся вызвалення ад некаторых падаткаў і абмежавання правоў старасты. У 1549 годзе упершыню згадваюцца Радуцічы, гэта сяло ў Глузскай воласці. Зараз Радуцічы гэта вёска ў Асіповіцкім раёне. Ну вось усё на сёння. Дзякуй вялікі за ўвагу. Задавайце вашы пытанні яшчэ. Да пабачэння.